Беларусы – это лічвіны! Смешно, белорусы это русины. Беларусы, так направду, з'яўляюцца нашчадкамі гіпербарэяў. Ваших белорусов Ленин придумал. А я хацеў бы падкрэсліць, вы забылі. Светам кіруюць масоны. Марфа, прынясі мне шапачку з фальгі. Думаете, усе гэтыя ідэалагічныя войны, дзіўныя гістарычныя канцэпцыі і сумнеўныя гіпотэзы гэта нешта новае і сучаснае? Зусім не. Такое было ва ўсе часы, да з часоў ветхага запавету. Зрэшты, і сам ветхі запавет это вялікая ідэалагічная барацьба. Былі такія ідэйныя гульні і ў нашай беларускай гісторыі, прычым у вельмі старадаўнія часы. Пра адну з такіх гістарычных канцэпцый мы ўзгадывалі ў папярэдніх перадачах. Сарматызм называецца. Ну так. Ты яшчэ абяцаў пра гэты сарматызм перадачу зрабіць. Ну, як паабяцаў, то трэба рабіць, тэма класная. Уяўляеце, у 17 стагоддзі нашыя продкі раптам пачалі лічыць сябе нашчадкамі старадаўняга племені сарматаў, якое бегала па еўрапейскіх раўнінах у вельмі даўнія часы. І не проста лічыць, а нават капіяваць некаторыя іх звычкі. Вось жа, мы абавязкова зробім перадачу пра сарматызм, але ў наступны раз. Бо была ў нашай гісторыі яшчэ больш прыкольная сітуацыя. Калі тутэйшая шляхта пачала лічыць сябе нашчадкамі, каго б вы думалі? Магіканаў? Вікінгаў? Рэптилоідаў? Вы яшчэ скажыце гіпербарэю. Гіпербаброў? Не, там усё значна больш банальна, але значна больш цікава. Старажытных рымлянаў. І гэта вельмі цікавая, крыху дэтэктыўная гісторыя пра ідэалагічныя пошукі нашых продкаў, якія па выніку моцна паўплывалі і на фармаванне сарматызму. Таму давайте пачнем з рымлянаў. Паехалі! Поехали! Як мы ўжо неаднойчы распавядалі ў нашых папярэдніх выпусках, утворанае ў 13 стагоддзі Вялікае княства Літоўскае было сімбіёзам дзвюх супольнасцяў. Якіх? Можа, вялікіх князёў і вялікіх літоўцаў? Гіпербарэяў і рэптилоідаў. Коцікі, вы што, здурэлі? Тимох, да мы дуримся просто. Нам твоя Літрусь уже снится. І правільна, што сніцца, і павінна сніцца. Шановныя тэлегледачы, калі вам яшчэ не сніцца тэма Літвы і Русі, пераглядзіце нашы папярэднія 60 выпускаў. Паглядзелі? Вот тады ідзем далей. Сітуацыя была такая. Больш развітая Русь са сфармаваным дзяржаўным ладам, дынастыямі, пісьменнасцю і шмат чым яшчэ развальвалася на кавалкі пасля мангольскага нашэсця, вось у гэтым самым 13 стагоддзі. У той жа час з кола балцкіх плямёнаў, значна менш развітых, вылучылася некалькі князёў, якія, можна сказаць, злавілі хвалю пасіянарнасці і пачалі будаваць новую дзяржаву збольшага якраз на руінах старарускай цывілізацыі. У новай дзяржаве вялікім князем быў літовец, і бліжэйшае баярства да яго было літоўскім. Але для развіцця краіны яны вымушаныя былі супрацоўнічаць і наладжваць дыпламатычныя адносіны з рускімі князямі, якія цвёрда сядзелі ў сваіх гарадах – Віцебску, Полацку, Менску і шматлікіх іншых. Вось жа так атрымалася, што ў ВКЛ нібыта сфарміравалася дзве эліты – руская і літоўская. А гэта стварала напружанне. З гэтымі рускімі дык заўсёды напруга. Ой, не, пачакайце. Мы ж гаворым пра старадаўнюю Русь, то бок пра старабеларускіх князёў і баярства з Віцебска, Полацка, Смаленска і Менску і гэтак далей. Але вернемся да нашай сітуацыі. Вось глядзіце. Княжаў у вялікім княстве літоўскім літоўскі князь. І, адпаведна, літоўская знаць была бліжэй да цела манарха. А значыцца, фармальна была вышэйшая за рускую знаць. Але русінская арыстакратыя была больш старадаўняя і таму сапраўдная, прызнаная ў Еўропе, бо ішла ад Рурыкавічаў і на той момант мела ўжо 500-гадовую гісторыю. Яе кроў цякла ў большасці тагачасных еўрапейскіх манархій. У літоўскай знаці нічога такога не было. Ой, дык і што тая кроў? Важней быць бліжэй да цела. Асабліва, калі яна чыстая. А вось не, ўсё зусім па-іншаму. Паходжанне ў сярэднявечнай Еўропе грала вялізную ролю.
ад крыві залежала становішча пры двары, залежалі дыпламатычныя магчымасці і, адпаведна, правы на ўласнасць. Вось жа літвінскае рыцарства ў нейкі момант зразумела, што ўладу яно мае, гербы рыцарскія мае, ім палякі перадалі пасля Грунвальда, а сваёй прыгожай гісторыі пра паходжанне не мае. А без высакародных продкаў ты і з двумя гербамі застаешся нібыта крыху прасталюдзінам. Нам зараз складана ўзнавіць усю логіку тых падзей. Даўно гэта было. Але, відаць, у нейкі момант вся гэта сітуацыя стала праблемай. Літвінская знаць не мела сваёй старадаўняй ідэнтычнасці, а браць русінскую яна не хацела. Ну, досыць дзіўна. Мову русінскую бралі, рэлігію праваслаўя таксама часам бралі, а вось рурыка браць не хацелі. Для іх гэта пазначала паніжэнне іх статуса і, адпаведна, змяншэнне іх легітымнасці. Палітыка і легітымнасць – это ўвогуле дзіўныя штукі. І вось што было з гэтым рабіць? А вось што. Не ведаеце, што рабіць? Звяртайцеся да нас. Крэатыўны аддзел манастыра на Лысай гары дапаможа вам пры любых праблемах. Мы павысім вам ахоп аўдыторыі, закруцім варонку продаж, вызначым для вас стратэгію белую, чорную альбо ружовую. Ігумен Пантелеймон найлепшы спецыяліст у гэтай галіне на поўнач ад прыпецкіх балот. У сярэдзіне 15-го стагоддзя у ВКЛ з'явіўся свой першы летапіс. Замоўцам, найверагодней, быў вялікі князь літоўскі, але пісалі летапіс у Смаленску, якраз русінскія піар-тэхнолагі, бо мелі вопыт летапісання яшчэ з рускіх часоў. Неверагодна, піяр-тэхналогіі ўжо тады былі? Ой, піар-тэхнолаг – это адна з самых старадаўніх прафесій. Летапісец вялікіх князёў літоўскіх. Так называўся наш першы летапіс. Ён апісвае гісторыю Украіны ад часоў Альгерда і да 1446 года, дзе асноўныя падзеі збольшага круцяцца вакол драматычных прыгодаў Ягайлы і Вітаўта. У нас пра гэта ёсць асобная перадача. Летапіс абгрунтоўваў гістарычную правільнасць аб'яднання Літвы, Русі і Жамойці пад кіраўніцтвам літоўскіх князёў. І гэта па гістарычнай фактуры збольшага было ок. Але пры такім падыходзе і разгортванні падзей у летапісе літвіны аказваліся ваяўнічыя, ініцыятыўныя стваральнікі дзяржавы. Але фармальна ўсё адно па статусе крыху ніжэйшыя за русінаў. І вось у канцы 15-го стагоддзя нехта падказаў літоўскім магнатам, як можна вырашыць гэту праблему. Канешне ж, мы дапамаглі. Бо яны прыйшлі такія, як звычайныя кліенты, самі не ведаюць, чаго хочуць. Ну а мы ж адмыслоўцы. Мы, канешне, падышлі адказна, пасадзілі іх, паразмаўлялі, распрацавалі ім стратэгію, падключылі смарт і своп-аналіз, дадалі аджайл, прапусцілі праз марфалогію пропа. Ну, і выйшла ж цукерачка. У 1520-х годах з'явілася другая рэдакцыя летапісу ВКЛ. І там, у самым пачатку, з'явілася цалкам новая гісторыя. І яшчэ якая. Вы толькі паслухайце. Другая рэдакцыя летапісу ВКЛ пачынаецца так. Жыў у Рыме, у тым старадаўнім Рыме, у часы імператара Нерона такі патрыцый, Палямон. Імператар Нерон, як вядома, быў шаленцам, перыядычна забіваў сваіх падданых, нягледзячы на статусы і ўзнагароды, спаліў Рым, нават матку сваю забіў. Вось жа, Палямон з сям'ёй вырашыў не чакаць чарговага прыступу шаленства імператара. Ён сабраў 500 сваіх сябрукоў з жонкамі, дзіцямі, сеў на карабель і адправіўся ў палітычную эміграцыю. Абплылі яны Еўропу па колу, зайшлі ў Балтыйскае мора і ў нейкі момант убачылі прыгожае вусце ракі. Гэта быў Нёман. Палямон падняўся па Нёмане ўверх і убачыў, што навакольныя землі багатыя дзічынай. Вырашыў там застацца, назваўшы все гэтыя землі Жамойцей, альбо па-славянску нізкай зямлёй. А чаму нізкай? Так хто яго ведае? Летапісец павінен ведаць. Ай, ну, не памятаю. Даўно было. Ну, прыдумалі. З Жамойці Палямонавічы паступова рассяліліся па ўсёй Літве, ажно да Вілій. І саму назву Літва, дарэчы, таксама прыдумалі яны. Бо па берагах Вяллі мясцовыя людзі ігралі на трубах дубасных, іх напісана ў летапісе.
І быў такі князь Кернус, які назваў гэтую краіну Літус-Туба, што ад лацінскага слова «літус» – бераг і «туба» – труба. Ну, а простыя людзі перайначылі гэтае слова на слова «літва». Дык а што за трубы дубасныя? Ой, я не ведаю. Ну, але летапісец тут дакладна павінен ведаць. Ведаеце, у нас тады быў творчы крызіс, і мы шукалі натхнення, ну і крыху падубасілі трубаў. Але хай гэта застанецца нашай прафесійнай таямніцай. Добра? Заканчваецца гэтая гісторыя мангольскім нашэсцем, калі нашчадкі рымлянаў, літвіны убачылі, што Русь знішчаная манголамі, яны перайшлі Нёман, на высокай гары заснавалі горад Наваградак і з яго пачалі паступова займаць тэрыторыю Русі. Такая вось гісторыя. Пасля яе ў летапісе пачынаецца ўжо звычайная гісторыя, якая была ў першай рэдакцыі пра Альгерда, Ягайла, Вітаўта і іх інтрыгі. Такі вось фінт вушамі. Літоўскія баяры аказаліся не нейкімі там літоўцамі, а нашчадкамі рымлянаў, і не простых, а патрыцыяў. Прычым відавочна, што нашчадкамі рымлянаў была толькі знаць, бо сяляне, якія гралі на трубах дубасных, былі мясцовыя. Вось жа, з'яўленне канцэпцыі палямонавічаў мела адразу шэраг бонусаў. Першыя літвіны станавіліся нашчадкамі старадаўняй рымскай цывілізацыі. Адпаведна, ВКЛ нашчадкам Рыма. Арыстакратыя аддзялялася ад сялянства, гэта важна. А літоўская арыстакратыя атрымлівала козыр супраць рускай знаці. Вы там ад вікінгаў гэтых нямытых паходзіце, а мы, вось глядзіце, ад чыстых рымлянаў. Дык гэта нашыя землі былі трэцім Рымам, а не Масква? Масква і рымскасць ад нас украла, аказваецца. Ну, калі глядзець па легендзе, дык Літва это не трэці, это ўвогуле другі Рым. Ведаеце, колькі Масква ў нас забрала? Калі вы думаеце, што ўся гэта гісторыя пра Палемона, Нерона і нейкіх там патрыцыяў суцэльная ахінея, у якую ніхто б не паверыў, то вы моцна памыляецеся. І не ў такое верылі. Ну, дакладней, гісторыя цалкам прыдуманая, все это разумелі. Але ў тыя часы ў Еўропе шмат якія народы і дынастыі таксама павялічвалі свае біяграфіі і фармавалі досыць падобныя канструкты. Таму ніхто не прыдзіраўся да чужых. Ну, увогуле, палітыка заўсёды была мастацтвам верыць у немагчымае. І пачало літвінскае баярства называць сябе палямонавічамі. Гісторыкам цяпер вельмі цікава разабрацца, адкуль агулам узнікла гэтая байка. Это ж трэба было сесці дзесьці ў Вільні, выпіць мясцовай брашкі і прыдумаць такую сюжэтную арку. Рымляне, чаму не марсіяне? Тимох, а ты сам часам не з этих? Ну, не з этих піяршчыкаў, якія ўсё прыдумляюць, бо ў каментарах розныя пішуць. Коцікі, як вы ўвогуле маглі такое падумаць нават? Алло? Гіпербарэі? Мы ж пра марсіян дамаўляліся. Слухайте, давайте я вам пазней перазвоню, заняты зараз. Выбачаюсь. Так, пра што ідэя? А, пра рымлянаў. Вось жа. Спецыялісты мяркуюць так. Нешта з сюжэта маглі падгледзець у еўрапейскай гісторыі. Ну, прыдумляць сваё паходжанне ад рымлянаў і грэкаў было досыць частай практыкай у тагачасных палітычных еўрапейскіх гульнях. Упершыню пра рымскае паходжанне Літвы кажа польскі храніст Ян Длугаш яшчэ ў сярэдзіне 15 стагоддзя і прыводзіць такі аргумент, што мова Літвы падобная да лацінскай мовы. У Длугаша яшчэ няма ніякіх палямонаў, але саму ідэю закінуў менавіта ён. На што паляку Длугашу была патрэбная ўся гэта гісторыя, неясна. Можа быць, ужо тады ішла нейкая палітычная гульня, а можа проста выказаў такую думку, бясплатна. Хто бясплатна за такое бярэцца? А вось праз 50 год хтосьці камусьці даў канкрэтны заказ на падставе гэтай узгадкі Длугаша напісаць такі сцэнар, каб пасля не сорамна было на Нетфліксе кіно зняць. Гісторыкі мяркуюць, што замоўцамі былі багатыя магнаты таго часу, Гаштольды і Гальшанскі. У нас, дарэчы, пра іх ёсць перадача. Пра ўсё гэта не цяжка здагадацца, бо ў тэксце легенды якраз продкі Гаштольда выступаюць самымі крутымі і велічнымі рыцарамі, якія ўсіх ратуюць. Пры гэтым замову, верагодна, выконваў нехта з русінскім бэкграундам. Ну, ёсць на гэта адсылкі ў тэксце.
самыя смелыя гісторыкі вельмі асцярожна прапануюць гіпотэзу, што гэта мог быць павам Францыск Скарына. Ну что, не познали меня без беретика? Пчелки мои, рыбки мои. Скарына быў адным з самых адукаваных людзей сваёй эпохі, супрацоўнічаў з гаштольдамі, ну і фантазёрам быў яшчэ такім, ого-го. Ну, але доказаў пра гэта мы, канешне, ніякіх не маем. Ну дык і навошта Скарыне было тое прыдумляць? Ён ж з Полацка быў, з русінаў. Вось гэта добрае пытанне. Адзінае, што мы можам сказаць, агулам рускія князі не асабліва супраціўляліся новай версіі гісторыі. Відаць, уплыў старадаўняй цывілізацыі Русі паступова слабеў, і таму рускае баярства было гатовае да новых правілаў. Паступова Рурыкавічы сыходзілі, а на іх месца прыходзілі Палямонавічы. Вось жа дзесьці ў сярэдзіне 16 стагоддзя прачнуліся палякі. Яны раптам зразумелі, што іх калегі па саюзнай дзяржаве нашчадкі рымлянаў, а яны тады хто? Што, звычайныя палякі, атрымліваецца? Няма на гэта згоды, непарадак. І пайшлі палякі шукаць у гістарычных крыніцах, кім бы яны маглі быць. І знайшлі там сарматаў. Але пра сарматаў мы ў наступнай перадачы распавядзем. Запасіцеся цярпеннем. Ой, нешта я пасля тваіх рымлянаў пра сарматаў зусім слухаць не хачу. Навокал адна хлусня. Не, пра сарматаў там іншая гісторыя, там будзе значна больш гістарычнай праўды, паверце. Тут жа падсумуем. Працэс фармавання ВКЛ і сшывання яе эліт быў вельмі доўгі і дзесьці нават не завершыўся. Літвіны з русінамі разам будавалі сваю дзяржаву, змагаліся з ворагамі, пашыралі тэрыторыі, але вымушаныя былі ісці на саступкі адно адному. Літва прыняла русінскую мову, але прапанавала свой міф аб паходжанні. Русь пагадзілася і забылася на Рурыка. На жаль, і гэта не дало згоды. Атрымалася так, што поўная згода наступіла толькі калі літвіны і русіны разам сышлі ў польскую культуру, падпарадкаваўшыся польскаму міфу. Нешта ў нашых продкаў на гэтым этапе сшывання не атрымалася. У чым прычына? Эх, трэба было вікінгаў браць. Дык вікінгі ж занятыя былі. Ну так ды гэтых ацтэкаў. О, або егіпцян. У іх жа там муміі, саркафагі і гэты сфінкс. О, гэта круто! А мне вось падаецца, што наадварот. Магчыма, якраз-то нашыя продкі крыху перагнулі з гэтымі рымлянамі. Бо калі фарміруеш нацыянальны міф, то не трэба прыдумляць яго цалкам з галавы. Калі ў тваёй байцы няма ні каліва праўды, то гэтая байка не можа зацікавіць і, адпаведна, не можа аб'яднаць. Падаецца, з Палямонам якраз так і атрымалася. Хаця сама гісторыя прыгожая, канешне, нічого не скажаш.